Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Ян убачив Єзуса, який ішов до його, і сказав: «Вось баранак Божий, який бере на себе грахи свету. Гэта той, про якого я сказав: пасля мяне ідзе муж, який апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне. Я не ведаў яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраілю». І засведчыў Ян, кажучы: «Я бачыў Духа, які сыходзіў, як голуб з неба, і заставаўся на ім. Я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: над кім убачыш Духа, які сыходзіць і застанецца на ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божий». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, Слово Божие тримає нас з вами у історії хресту Христа. Того моменту, коли над Йорданом Ян Хреститель зустрів Єзуса і охрестив його. Літерально тиждень тому ми з вами відзначали свято хресту, згадували цей момент. І сьогодні Божє Слово знову нам пригадує ось це місце, це здарення, або ось той момент, який був вельми близькі до хресту. Ми чуємо, бачимо, як Ян Хреститель свідчить про Христа. І ми ось чуємо це слово, яке він каже: «Вось ягньо Божие». Ведаеце, так магчыма бывае, што і гэты ўрывак, гэтай гісторыі мы так памятаем, ведаем, і мы гэтыя словы вельмі добра ведаем. «Вось баранак Божы». Калі вы чуеце гэтыя словы? Дзе вы іх чуеце? Чуеце іх ці не, гэтыя словы? Калі? На імшы, а кожны раз. Кожны раз. Святар падымае гостую і кажа: «Вось баранак Божы». І гэтыя словы нам знаёмыя, мы да іх прывыклі. І магчыма, калі сёння мы іх чуем, мы, вось штосьці там сказаў Ян, штосьці важнае, магчыма, і праходзім над гэтым. Але ведаеце, чаму гэта былі важныя словы? У гэтых словах Ян Хреститель сказаў пра тое, што Христос, вось той чалавек, якога ён пахрысціў, які стаіць перад ім, это не проста чалавек. Это Бог, Сын Божий. І зноў-такі, гэта такія словы, які, можа, да канца... Мы гэта ведаем, але уявіце шок, які маглі адчуць людзі, які былі сведкамі гэтага. Ян Хреститель паказвае і кажа: «Вось Божий Сын». Там стаіць чалавек, якога ты бачыш, якога ты бачыў, можа, нават там дзесьці і чуў, што ён казаў. І вось Ян Хреститель кажа: «Это ён». І ведаеце, я ніколі над гэтым не задумываўся, але вот один каментар да гэтага ўрыўку, он мне так усвядоміў гэта. Глядзіце, это першы раздзел Евангелия паводле Яна кажа, што Ян Хреститель сказаў: «Вось ягнё Божие». І сённяшні ўрывак, ён сканчваецца вось 34-м вершам. Наступныя, мы сёння гэта не чыталі, але вось наступныя вершы, ведаеце, пра што кажуць? Праз некалькі дзён, невядома там праз колькі, зноў Ян Хреститель убачыў Христа і сказаў: «Вось баранак Божий». І
ведаеце, такое ўражанне, быццам бы Яна Хрысціцеля ніхто не пачуў. Вот он показал, сказал, вот это Бог. А люди, да, і разышліся по сваім справам. Можа, хтосьці пачуў, не пачуў, але Ян Хрысціцель паўтарае, зноў паўтарае вось гэтыя словы, зноў адбываецца вось гэта, як бы он паказвае, то он, гэта ён. І ведаеце, я думаю, што гэта не здарма так. Што вельмі часта так бывае і сёння ў нашым жыцці, што распазнаць Бога нам бывае складана, ну як это сказаць, нават наша голова вроде прынимает інфармацыю, а мы яе не ўспрымаем сэрцам. Мы прыходзім, паглядзіце, мы можам гэта гэта можа адбывацца ў жыцці кожнага з нас. Мы прыходзім у касцёл і кожны дзень чуем гэтыя словы. Вось баранак Божий. И калі ксёндз нават мяне і запытаецца, то я, конечно, скажу, что это значит. Да, вот это гостое тело Христа. Я все это ведаю. А ці я это переживаю? Что это для мяне значыць? И вельмі часто мы забываем про это. И поглядите, вось гэты факт, что у Евангелии вельмі близко, верш по вершу, как бы паўтараецца слово Яна Хрысціцеля. Вось баранак Божий, гэта Сын Божий. Я думаю, что, ведаеце, неаднойчы Бог з кожным з нас таксама так размаўляе. А мы не чуем. Мы не чуем, альбо чуем словы, але не слухаем, не ўспрымаем іх. Ну, ведаеце, как бы мне не хочется за гэта как бы ругацца, потому что я ж таксама такі самы. Я святар, который кожны дзень адпраўляе імшу і чуе, і чытае, і вымаўляе словы. І вельмі часта таксама вялікая небяспека, ты попадаешь в рутину. Ты попадаешь в такой стан, что ты вымаўляешь словы, а ты забываешь, ну, как бы, они проходят над тобою. Ты забываешься, что они означают. И ведаеце, что самое дзіўнае? Бог не перестае размаўляць, не перестае гаварыць. Зноў, зноў і зноў. І ведаеце, і ў жыцці, нашым жыцці, бываюць такія моманты, калі ты раптам пачынаеш чуць. Тут штосьці адбываецца, тыя самыя словы, нейкі урывак з Євангелія, які ты ўжо ведаеш, які ты чуў 100 разоў у касцёле, раптам прабівае тваё сэрца. Тыя словы, які прачытаныя ці дзесьці пачутыя, раптам ты іх чуеш, што гэтыя словы да цябе сказаныя. Альбо, можа інакш сказаць, пра цябе. Не пра кагосьці, а пра цябе. Што гэта Бог з табой размаўляе. Ведаеце, я думаю, што вось... таксама вельмі цікавы момант. Калі чытаць далей вось гэта Евангелие, да, вось зноў, калі паўтарае Ян Хрысціцель, зноў там праз некалькі дзён гэтыя словы «Вось баранак Божий», ведаеце, што адбываецца? Раптам 2 вучні глядзяць на Езуса і ідуць за ім. Даходзяць, дзе ты жывеш, пачынаюць цікавіцца Христом. Толькі там праз другі раз, як Ян Хрысціцель паўтарыў, а можа, это даже і не другі раз быў. Мы не ведаем. Можа, і шмат разоў. У нашым жыцці падобна. Бог кажа кожны дзень штосьці нам. Прамаўляе да нас. Але мы не чуем. А бывае так, што, ведаеце, ты раптам пачуўшыся, кажется, Боже, ну, наконец-то я понял. А Бог і раньше размаўлял з табой. Ты не чуў. Твоё сэрца было не адкрытае. Ты не мог пачуць. І так бывае, што раптам да цябе што-то даходзіць. Чамусьці мой вопыт такой, што для гэтага вельмі часта, я неаднойчы вельмі часта гэта паўтараю, для таго, каб зразумець, патрэбны час. Перспектыва часу. Вось чамусьці так. Калі ты глядзіш на тое, што адбывалася 10 гадоў, 15 гадоў у тваім жыцці, там чамусьці становіцца прасцей убачыць Божае дзень, зразумець, што ён там быў. Хоць ты там як бы не адчуваў гэта ў той самы момант. Але ведаеце, што яшчэ для мяне сёння
важна, і для мяне гэта вельмі ўзрушваючы момант. Разумеючы вось гэты факт, што праўдападобна Ян Хрысціцель неаднойчы паўтараў і паказваў на Хрыста, а людзі не чулі і не разумелі. Ведаеце, што для мяне гэты факт азначае? Цярплівасць Бога. Бог не перастае. Бог чакае той момент. Бог не пускае рукі, размаўляючы са мной. Хоць я не чую, не звяртаю увагі, не хачу чуць, па розным прычынам. Бог не перастае. Ягоная цярплівасць. Вельмі часта мы не можам столькі выцерпець. Мы здаёмся хутчэй, а Бог не. І вось, ведаеце, мне сёння хацелася б, каб мы з вамі убачылі сёння такога Бога, звярнулі на гэта ўвагу. Цярплівы. Мы таксама гэта неаднойчы паўтараем, калі молімся да Бога. Цярплівы і вялікаміласэрдны, звяртаемся да Яго, так кажам. Але што это можа азначаць? Это можа азначаць, што Бог всё роўна, не гледзячы на мае грахі, церпіць і размаўляе. Чакае вось той адзіны момант, калі маё сэрца праб'е нешта, слова, здарэнне ці штосьці яшчэ. Па-рознаму это ў жыцці кожнага з нас здараецца, але Бог чакае, цярпліва чакае. Магчыма, таму, што ў Бога няма часу. Магчыма, яму таму прасцей, не ведаю. Мы людзі, і мы жывем у часе, і нам складаней. Мы хочам, асабліва апошнія нашы гады жыцця, увогуле чалавецтва, мы ўсё хочам хутка, моментальна, каб адбывалася. Ну, бо свет такі вельмі хуткі робіцца. Божыя справы не заўсёды хуткія. Чаму? Таму што Бог слабы і не можа ў адзін момант усё змяніць? Можа. Але Бог цярпялівы, каб змянілася не толькі свет, але каб змянілася сэрца кожнага чалавека. А Бог ніколі не робіць на сілу. Он цярпліва чакае, калі мы самі захочам гэтага. Я ўпэўнены, што Бог, Ён вельмі шануе свабоду кожнага з нас. Яму важна, каб мы самі адкрылі Яго, пачулі Яго. Ён цярпліва на гэта чакае. Таму няхай сённяшнім словам сённяшняга дня будзе цярплівасць. І такой цярплівасць добра, класна было бы, каб мы гэта заўважалі ў адносінах з Богам, але каб таксама, каб і мы вучыліся быць цярплівымі адзін да аднаго. Амен.